у Нью-Йорку сутыкаюцца дзве беларускія дэлегацыі. Адна афіцыйная, другая Святлана Ціхановская. Новыя ўдакладненні адносна ядзернай дактрыны Расіі. Нема замены сёння Александру Лукашенко. Верасень звычайна месяц надзвычай вялікай дыпламатычнай актыўнасці ў межах ААН. І трэба адзначыць, што і гэтым разам беларуская дыпламатыя атрымала не вельмі добрыя вынікі. Можам сказаць, што Савет па правах чалавека ААН даволі крытычна, скажам так мякка, ацаніў сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі, і праваабаронцы, незалежныя праваабаронцы і шэраг краін асудзіў парушэнні правоў чалавека ў Беларусі. Звычайна апошнімі гадамі у Нью-Йорку сутыкаюцца дзве беларускія дэлегацыі. Адна афіцыйная, другая Святлана Ціхановская і ейная каманда. Можам сказаць, што падчас прыняцця пэўных рашэнняў Генеральнай асамблеі ААН беларуская і расійская дыпламатыя атрымала, скажем так, непрыемны вынік. Быў праведзены так званы саміт будучага, падчас якога абмяркоўвалася праграма далейшых дзеянняў у межах ААН, у тым ліку рэфармавання самой арганізацыі Аб'яднаных Нацый, у тым ліку і Рады бяспекі яе. І вось што тут цікава. Апошнімі часам афіцыйныя асобы Расіі і Беларусі ўвесь час цвердзілі, што вось Захад апынуўся ў меншасці, а супраць яго выступае глобальная большасць, і вось менавіта Расія разам з Беларусю ідуць у авангардзе гэтай глобальнай большасці, наступаючы на пазіцыю Захаду. Ну і вось падчас галасавання па выніковай рэзалюцыі гэтага саміту высветлілася цікавая акалічнасць. За рэзалюцыю прагаласавала 133 краіны, супраць 7 краін, сярод іх Расія і Беларусь. Расія ўнесла папраўку, якую не падтрымалі, і таму сама Расія і бліжэйшыя сатэліты краіны-ізгоі прагаласавалі супраць гэтай рэзалюцыі. Гэты саміт паказаў, што Расія разам з Беларусю апынулася, скажем так, у пэўнай міжнароднай ізаляцыі, што пацвярджаецца вось такімі рашэннямі, якія нават не тычацца вайны Расіі супраць Украіны, зусім іншых тэмаў. Днямі міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў напісаў вялікі артыкул для газеты «Беларусь сёння». Артыкул, які тычыцца адносін Беларусі з Літвой. На першы погляд, там прапануецца пачаць перамовы па дээскалацыі адносін, па прымірэнню, па развіццю двухбаковых, дружалюбных, добрасуседскіх адносін суседняй краіны. Але гэта прапанова зроблена была ў такой абразлівай форме, што так прапанова не робіцца. Бо Рыжанкоў абвінаваціў Літву, літоўскую эліту ва ўсіх смяротных грахах, апавядаў, як дрэнна жывецца літоўскаму народу пад прыгнётам літоўскай эліты. Вось, ну і прапанаваў, маўляў, давайце дамаўляцца, а не то вам будзе вельмі дрэнна. Гэта нагадвае нерэальную прапанову аб перамовах, это хутчэй прапагандысцкі дакумент, які прапануе, скажем так, вельмі маніпулятыўную канцэпцыю двухбаковых адносін. То бок мы бачым, што Міністэрства замежных спраў пры новым міністры Максіме Рыжанковай ўсё больш ператвараецца ў некае міністэрства прапаганды. Хутчэй, гэты артыкул арыентаваны на ўнутраную беларускую аўдыторыю, как паказаць, што вось Беларусі прапануе робіць крокі насустрач, а вось суседняя Літва гэтага не робіць. Хоць пэўныя эксперты кажуць, што гэта арыентавана на літоўскае грамадства, маўляў, там хутка у кастрычніку парламенцкія выбары, і вось Рыжанкоў хацеў бы там паўплываць на ход гэтага галасавання. Наўрад ці гэта магчыма, я не думаю, што літоўскія выбаршчыкі будуць чытаць газету «Беларусь сёння»
і наўрад ці яна дойдзе да іх. А тое, што літоўскія палітыкі рэзка адмоўна ацанілі гэты артыкул, гэта факт. Днямі Владимир Путин заявіў, што приняты новые удокладнения относно ядерной доктрины России. Еще одним важным пунктом обновленной доктрины является принятие под российский ядерный зонтик Беларуси. То есть наша страна получит полную защиту со стороны союзника от любых посягательств на суверенитет. Паводле яго снижается порог применения ядерной зброі. І сярод іншых пунктаў там гаворка ідзе пра тое, што Расія прыменіць ядерную зброю ў выпадку нападу на яе саюзніка Рэспубліку Беларусь. Гэтыя заявы носяць такі, ведаеце, характар пагрозлівай рыторыкі, як і, дарэчы, размяшчэнне ядернай зброі на тэрыторыі Беларусі. Гэта спроба правесці новыя чырвоныя лініі, папярэдзіць Захад, каб ён не так настойліва і рашуча дапамагаў Украіне ў ходзе вайны. Гэта такая пужалка на адрас Захаду, маўляў, калі будзеце дапамагаць Украіне, то мы прыменім ядерную зброю. Такая рыторыка ўжываецца ўжо 3 гады, ну, але чым далей, тым больш падаецца, што гэта ўсё ж такі рыторыка. Александр Лукашенко сустрэўся са студэнтамі і, разважаючы на розныя тэмы, ён закрануў, мусіць, галоўную тэму, якая сёння цікавая яму самому, і беларускаму грамадству. А кто может быть президентом Беларуси? Если у тебя от природы нет основных элементов, свойств и качеств президента, то ты даже не суйся. И вчера я подумал об этом. Вот а кто? Вот я приду, разброд шатания, и вы скажете: слушай, а ты посоветуй нам, а кого поддержать в данной ситуации? Честно, я не знаю. Но все они, кто на виду, обладают уникальными качествами. Уникальными. Гораздо выше, чем у меня, отдельными качествами. И вчера я, допустим, подумал, вот если бы в одном человеке эти качества соединить, вот уникальный бы был человек, идеальный был бы президент. А з развагаў Лукашенко вынікае, што гэты чалавек павінен быць таленавіты ад прыроды, што ён павінен валодаць рознымі добрымі якасцямі. Вось ёсць у Беларусі палітыкі, якія валодаюць недрэннымі якасцямі. Тут і прэм'ер-міністр, і спікеры палат парламента, але, на яго думку, у кожнага есть добрыя якасці, але каб сабраць іх разам, атрымаўся добры прэзідэнт. Але паколькі яны у розных людзей, то няма замены сёння Александру Лукашенко, і таму, калі глядзець, калі слухаць яго уважліва і паспрабаваць неяк перакласці ягоныя заявы на зразумелую мову, то выходзіць, што акрамя яго самого Александра Лукашенко няма ў Беларусі сёння людзей, якія б маглі стаць якасным прэзідэнтам. Адсюль і вынікае як бы зразумелая выснова, што калі няма, то давядзецца яму зноў ісці на прэзідэнцкія выбары 2025 года.